И что, теперь я буду вот так жить, я буду слухать руки вверх. Такие добрые, хорошие люди. А я бачила, что люди тут робяць, я плакала ночами. Что за секретный 95-й год? Что здарылася? Катя там готовилась, Катя там переготовилась. Мы пачакаем, пакуль ты вывучыш мову. Что мы говорили? Что у нас 2 часа только что было? Что только не про библиотэку, гэта не тое, чым мы ганарымся. Это токсики, которые тебя просто давят. Вітаю спадарства. Гэта Воля Проман, канал Аба і рубрыка «З намі цікава». І ў нас чарговыя госці з паўночнай Караліны. І гэта Іван Бачарэнка і Кацярына Маліеўская. Актывісты суполкі беларускія сцежкі Каралін. Таксама сябры Аба. І Каця у нас літаральна ў гэтым годзе абралася на сакратарку Аба. Яшчэ раз віншую, Каця. Вітанкі ўсім. Всем добрый день, добрый вечер. Так, Ваня з намі у Аба з самага пачатку. Ваня той чалавек, які пісаў, адзін з тых людзей, хто пісаў статут Аба, з намі даўно. Каця далучылася нядаўна, літаральна ў мінулым годзе, але вельмі актыўна распачала сваю дзейнасць у Аба. Каця дызайнерка, таму яна нам нас натхняе, дапамагае. І таксама, як я ўжо сказала, сакратарка Аба. І яшчэ Ваня і Каця, вось, як я сказала, актывісты суполкі Караліны, беларускія сцежкі Караліны. Гэта таксама новая маладая суполка, якая ўзнікла ў минулым годзе, але ўжо яны столькі шмат усяго зрабілі. Таму мне вось вельмі сёння цікава пазнаёміцца бліжэй з Кацяй і Ваняй і распавесці каб яны распавялі пра сваю суполку. Але спачатку, калі вы глядзіце наш канал, вы ведаеце, наша першае традыцыйнае пытанне, распавядзіце, адкуль вы з Беларусі і як даўно вы жывеце ў ЗША? Я нарадзілася ў Пінску. Як у Пінску кажуць, па-першае, я з Пінску. Але я вельмі рана з'ехала з Пінску і жыла ў Мінску. Усё такое свядомае жыццё. Вось. З дзяцінства, калі мяне пыталі, кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш, у мяне было такое, і ў мяне ніколі не было ні доктаркай, ні акторкай, нікім. Увогуле, я адразу, як пачала размаўляць, казала, я буду художнікам. І так у мяне атрымалася, што я не лічу сабе дызайнеркай, таму што акрамя дызайну я вельмі шмат чаго раблю такога мастацкага, мне прыемней лічыць сябе мастачкай. Я пераехала ў 21 годзе. Пераехала я, як так сказаць, вельмі хутка. У мяне не было такіх планаў пераязджаць. 21 год менавіта ў маім жыцці быў вельмі складаны час. І так атрымалася, што я была вымушана з'ехаць у вельмі кароткі перыяд. І мне пашанцавала, у мяне тут была сям'я, якая мяне вельмі моцна падтрымала. Я прыехала ў Южную Караліну, у Саўс-Каралайну. І потым потым неяк так выйшла, што я калі прыехала, я вельмі рвалася нешта рабіць. Але я не вадзіла машыну. У Паўднёвай Караліне не было у нас... Там няма ніякай актыўнай беларускай суполкі. Там ёсць больш рускамоўная суполка. І мяне, канешне, брат туды прывёў, і я на гэта паглядзела, і мне стала яшчэ горш. Я падумала, што цяпер я буду вось так жыць, я буду слухаць рукі вверх. Для мяне гэта была трагедыя, проста кашмар. І я рвалася ў Шарлат. Але ні ў кога не было часу мяне адвезці, таму што ў Шарлаце ў нас беларусы з абоіх Каралін сустракаюцца. І рвалася туды, ні ў кога не было часу, і тут пачалася вайна. І калі пачалася вайна, я ўжо не вытрымала, я не магла спаць, я не магла есць, меня кашмарыла. І я намалявала каля 10 плакатаў, раздала ўсім сябрам, усей сям'і і сказала, мы ідзем. І ў Грынвілі быў мітынг украінцаў, там маліліся за Украіну. Я не рэлігійны чалавек, але я лічыла, што мы мусім туды пайсці, таму што кожны з нас перажывае нешта такое вельмі цяжкае, і гэта перажываць разам лягчэй. І мы пайшлі большой бандай беларусаў, мы там адзіныя беларусы былі з чырвона-белымі сцягамі, з усімі маімі гэтымі плакацікамі. Там дзеткі падхапілі маю ідэю, таксама плакацікаў намалявалі.
І схадзілі, і нас быццам бы трошкі папусціла так вось унутры стала крышачку лягчэй, і я зразумела, што мне неабходна хадзіць. І недзе праз месяц ўсё-такі пагадзіліся мяне весці ў Шарлат. Мы паехалі ў Шарлат, і там я пазнаёмілася з Ваняй. І гэта быў уже канец февраля. І там я запытала, што будзе на дзень волі, таму што гэта ж вельмі важна. І калі ў Беларусі я нічога не магу рабіць. Тут я прыехала ў Штаты, і тут я магу рабіць, і я павінна рабіць, таму што калі я сидзела ў 20-м годзе ў Беларусі или там 21-м годзе, і мы ўжо не маглі, мы ўжо былі пад такім моцным прэсінгам, а я бачыла, што людзі тут робяць, я плакала начамі, я глядзела на гэта і разумела, што дзякуй ім за то, што яны гэта робяць. Мы тут не можам, но мы ўсё бачым. А зараз я тут, я павінна рабіць. І я запыталася пра дзень волі, і Ваня кажа, што ў Шарлаце не будзе дзень волі, але будзе ў Філадельфіі. А мы толькі пазнаёміліся, і ехаць праз всю Амерыку з нейкім хлопцам у Філадельфію на падняцце сцягу. Ну, я так сказала, што я, канешне, вельмі хачу, але падумаю. Потым спытала там у сваіх знаёмых, ці ведаеце такога Ваню, ці ўсё ок, ці можна ехаць. І так мы з Ваняй паехалі ў наша першае падарожжа у Філадельфію на падняцце сцяга ў 22-м годзе. Ну, Катя, ты опередила нават маё пытанне. Я хотела Ваня з Кацяй спаткаюцца, і я хотела сказаць, я як ласкатуха яшчэ ўдабавак не магу не спытацца, як вы пазнаёміліся, і вось ты распавяла гэту гісторыю. Ну, давайте цяпер пачуем Ваню, распавядзі ты. Распавядзі, адкуль ты, як даўно ў ЗША, і можа у цябе другі погляд на знаёмства з Кацяй? В США, если говорить, у меня есть две даты, 2 года. Первый год – это 2016, середина 2016 года, когда я так же, как и Катя, как и многие тысячи белорусов, десятки, сотни тысяч белорусов вымушены были съехать с краины. Об этом могу чуть попозже поподробнее рассказать. И вторая дата это 95-й, если я не ошибаюсь, год. Это когда я впервые моя жизнь связала меня с Америкой. И если физически это 2016, то морально и все возможные сопутствующие, отходящие от этого, вспомогательные, то это 95-й год. Если вкратце. Ну, давай не ўкратца. Што за сакрэтны 95-й год? Што здарылася? Ничего особенного. В Беларуси в то время было очень много программ для как так правильно сказать, сформулировать, для помощи белорусским детям На оздоровление. на оздоровление. Если вкратце, то на оздоровление. Многие, я разговаривал, у нас в АБА тоже есть люди, представители, которые тоже ездили, тоже знают, о чем я говорю, только в Европу, не в Америку. Есть люди, очень много людей таких. Есть даже один политик белорусский, который говорит о 3 причинах поднятия духа 2020 года и подчеркивает значимость того, что европейский мир и западный, ну, скажем так, западный мир сделал для этих детей, которые, в общем-то, потом и поднялись. Они увидели Запад, они знают, что это такое. У них было что терять. Вот, без имен. Мы договорились, что, наверное, не будем никого рекламировать, никого. Вот. А народзіўся ты дзе? Народился я в Минске. Я, к сожалению, минчанин. Чаму, на жаль? У меня нету бэкграунда такого. Есть исторический и есть понимание процессов, политических процессов, каких-то, ну, с большей степени это политические процессы, как что происходит, зачем это происходит, почему это происходит и так далее. Осяродье было всегда классным. С точки зрения культурно-осветницкой, вот это вот, где ты действительно прочувствуешь и язык, и культуру Беларуси, вот этого, к сожалению, у меня в меньшей степени. Если так вот делить, вот мы вот с Катей. Катя это больше культурный, такой культурный пласт. Я более такой, наверное, построение более такой политический.
Яшчэ маленькі каментар да тваёй фразы, што вось на жаль я мінчанін там і ну не адчуў вось гэтай беларускасці з нейкай перыферыі, з вёсак, з Мгм. маленькіх мястэчак, але таксама у адной з прычын, чаму людзі не размаўляюць па-беларуску, якраз з'яўляецца комплекс вёскі маленькага мястэчка. У мяне такі быў пэўны час, калі ты прыязджаеш, ты пачынаеш трасяніць. Вось я размаўляла з беларускім акцэнтам, трошкі з трасянкай, нават калі ў Гомель пераехала, і Гомель это яшчэ не Менск. І ўсе пачыналі з мяне так, ну не было такого цкавання, але мяне папраўлялі і тыпу гэтыя там ну каленкавіцкія там ці з Мозыря, ой, у іх такі смешны гэты говор. Ну і ты зрабіў усё, каб вось быць як яны, каб быць уже такой же ж прыгожай, моднай стылёвай дзяўчынай, як гомельскія, каб пазбавіцца ад гэтага беларускага ўсяго ў сябе размаўляць. І я сябе вось літаральна за гады універсітэта прям як это сказаць, выштур ладно. Я сябе перайначыла на расейскую мову і размаўляла прям вось вельмі чыста рускім языком. І я памятаю, нават адразу пасля універсітэта мы паехалі ў Турцыю адпачываць з падружкай, сяброўкай. І там было шмат з краін СНД людзей там, ну увогуле там з усіх. І адні былі з Расіі, і яны такія кажуць: "А адкуль вы, дзяўчыны?" А мы такія: "А што нам, ну не чутно, як мы размаўляем?" Мы заўсёды думалі, што ну мы размаўляем, і у нас беларусаў чутно. А яны кажуць: "З Москвы?" Ну, там настолько я уже от этой русской себе это наш зноў слова забыла, карацей. Вось гэта такі маленькі каментар. Да, і вяртаючыся пра знаёмства з Кацяй, вось чым цябе Каця прывабіла? Распавядзі у нам. нас Кстати, а в Речице у меня была у очень хорошего друга с университета свадьба была в 2007 либо 2008 году. Вот ну, такие добрые, хорошие люди, ну, очень душевные. на карацей, як мы з А, табой да. чым мы адзін аднаго прывабілі. Мне ў той час не хапала сяброў маіх равеснікаў, Таму што у мяне ёсць вельмі класныя сябры маёй сям'і, я іх вельмі люблю, яны мяне вельмі падтрымалі, але мне не хапала кагосьці такога майго равесніка, з кім я магу паразмаўляць пра філасофію, пра псіхалогію. Я вельмі вялікі фанат, так сказаць, гісторыі мастацтваў, асабліва нематэрыяльнай гісторыі Беларусі. Ну, яны побач ідуць, і для мяне у мяне была преподавательница мастацтваў і преподавательница як это не слова забылася. Карацей, Скажи. мы вывучалі, што такое купалі, як яно праводзіцца, што такое пахаванне стралы, якія богі былі на Беларусі і ўсё гэта і гэтак далей. І гэта быў мой любімы занятак. Я вельмі яго кахала, я любіла. І калі мы прыехалі сюды ў ЗША, мне потым перадалі такой чемаданчык, дзе дагэтуль у меня есть блакнотик, я пісала не ў шытках, а ў блакнотиках. І там усе лекцыі з гэтага занятку, я его ўсё жыццё з сабой храню. Вельмі класная была такая штука. І вось Социокультурная антропология. я вельмі захапляюся культурай і гісторыяй культуры, а Ваня захапляецца проста гісторыяй. А мне вельмі не шанцавала з гісторыяй у школе. У каледжа было лепш, але я не любіла гісторыю. І для мяне гэта было нешта такое, ой, мука нейкая. І вось мы сустрэліся, і мы адзін аднаму вельмі цікавыя рэчы расказваем. Ваня любіць філасофію, я псіхалогію, а яны вельмі такія побач ідуць. Потым ён мне пра гісторыю, я ім пра гісторыю мастацтва. От ведаеш, што вось у гэты час было вось такое ў мастацтве происходило, і яно вельмі ўплывала на ўсё. Ну, то бок мастацтва, яно вельмі звязана і з палітыкай, і з усім. І мы вось за гэта і зачапіліся, потым пачалі часцей ездзіць. Там яшчэ кудысьці паехаў. І яшчэ у меня было такое, я ж толькі прыехала, і мне вось я схадзіла там туды схадзіла, а ўвогуле машыну не вожу, мову не знаю, там то не ведаю. І я ўсяго баялася. Я ўвогуле такая трусіха па жыцці. А тут я ўвогуле ўсяго баялася, і Ваня кажа: "Не бойся, вот што цябе цікава?" Я говорю: "Ну, мне падаецца, мне цікава кавярні. Мне вельмі нравятся кавярні, я бы хацела пайсці туды работаць, мне падаецца, я бы там мову падцягнула, але ж я ўвогуле не размаўляю". Ну, Ваня нават не разумеў, наколькі я не размаўляю. І он такой: "Не бойся, ідзі". Я пайшла з яго падачы, такая, ён мне сказаў, што я змагу, а мы толькі вось адзін дзень знаёмы. Я пайшла і уладкавалася на працу. І праз кавярню пачала пазнаваць культуру местную і пачала там сяброў заводзіць. І цікавы такі момант, што
там усе маладыя, і ўсім было вельмі цікава, што такое Беларусь, а як вы святкуеце купалле, як вы размаўляеце, якую музыку вы слухаеце, а як тое, а як гэтае. У мяне, ну я ведаю як, як гэта прыгожа расказаць, ды яшчэ на мове, якой я не валодаю. І трэба карцінкі паказаць, а ў мяне ёсць либо какие-то гэтыя, ну такія карцінкі не вельмі прыгожыя, не вельмі разумелыя, і мне не хапала гэтага. А што для цябе наша сустрэча? Вот у меня в голове крутится рассказать один случай, ну, интересный по поводу встречи с Уэйном Кэрролл, когда мы поехали на ужин. Есть часть семьи, которая захотела посмотреть и познакомиться с кем я встречаюсь, с кем я, типа, кого я вижу, ну, с кем встречаюсь, да, правильно сказать? Пригласили, я сказал Кате, Катя там приготовилась, Катя там готовилась, Катя там переготовилась, я не знаю, там, ну, у нас это обычный ужин, приходишь, стол американский, ну, Southern food, вся еда, вся довольно белорусская еда, и ничего такого сверхъестественного нету. Ну, понятно, когда мы садимся, ну, с молитвы мы не начали, потому что понятно, что Катя... Начали с молитвы, да. Я кое-что уже забыл даже. Па-першае, я сама гатавала ежу, таму што я падумала, што я размаўляць не магу, я не ведаю мову зусім. Я магу сказаць «Hi, how are you?» і всё. І я падумала, я буду гатаваць, і такім чынам я іх пачастую, я вось прыгатавала вячэру, мы разам пакушаем, і мне не трэба будзе зашмат казаць. Ага, не, на мяне пасыпаліся пытанні, а я не разумею, што мяне пытаюць. І раблю выгляд, быццам бы разумею. Ну, цікава было, цікавы досвед. Причем, я, прости, пожалуйста, что я немножко захожу вперед, причем, что и я, и все в семье не понимали, что Катя из 100% понимает только 10. Причем 10 те, которые «Hey, how are you? How's it going?» или что-нибудь там «Hello», или что-нибудь такое, которое, ну, и мы в конце вечера все попрощались, там пообнимались, там свояки, так скажем, сказали, что ну хорошая девчонка, держись, вообще классная, обязательно яны приводи. сказалі, мы пачакаем, пакуль ты вывучыш мову. Не говорили они такого. Казалі, сказали, не хвалюйся, мы пачакаем. Вот, мы как нормальные, в трак сели и поехали домой. Я говорю, так а вот. Катю трясет. Я говорю, а что такое, почему? Она говорит, я вообще, так, о чем мы говорили? Что у нас 2 часа только что было? Я говорю, в смысле? Тебе говорили комплименты, тебя спрашивали, откуда татушки, как ты ездила, как приехала, почему Каролина, как брат, сколько семья, как мама. То есть, ну, как обычная беседа, как у нас сели поговорить. Я был уверен, что Катя понимает. Я ж не так увогуле не разумела. Я разумела прыкладна, аб чым мяне пытаюць, і прыкладна аб гэтым нешта адказвала. Але калі я яшчэ разумела нешта, а як адказаць, мне было складана. І таму я прасіла яго перавесці. І неяк я так выруліла з гэтай сітуацыі, але ён не разумеў, у якой я была, наколькі это мне было складана. Гэта было цікава. Было интересно, да. Это весьма было... Да, ну вот так вот, если сказать, так сказать, первый официальный такой выход наш был, который мы уже, наверное, и закрепили наши отношения. Потому что если ты начинаешь знакомиться уже с родственниками, если вот я ездил к Кате... Ты яшчэ праходзіў там верификацию. Верифікацыю ад маёй сям'і. Да, это такой период. Ну, цікава, бо мы вельмі шмат падарожнічалі, таму што мы жылі ў 2 гадзінах адзін ад аднаго. І адзіны час у нас быў, калі мы маглі пабыць разам, гэта падарожжа. І мы падарожнічалі кожны месяц, а то і По часцей. некалькі разоў на Да. месяц. Так. А адзін раз мы ехалі 4 гадзіны, і Ваня кажа, такое цікавае месца ёсць. Я абажаю гэтую гісторыю, яна моя любімая. Мы ехалі амаль 4 гадзіны ў адзін бок, і Ваня кажа, тут ёсць такое месца, якое называецца цэнтр міру. Для На ўсіх... границе с Джорджией есть маленький... Ціха, я раскажу. І такі кажа, яно вельмі цікавае гістарычна, што ўсе мясцовыя жыхары, яны ўсе ведалі, дзе цэнтр міру. І уяві сабе, яны вось жылі і думалі, што гэта і ёсць цэнтр міру. І потым прыйшлі еўрапейцы і хацелі знесці, даць другую назву гэтаму месцу. А ў іх там і рынак, і тое, і сёе, і ну, яны сказалі, што окей, вы тут жывеце, але назву не мяняйце, для нас гэта вельмі важна.
І я сабе ўяўляю, што там і кірмаш, і лодкі будуюць, і нешта такое, як у кіно паказваюць, і індейцы ходзяць, і ўсё такое. І, карацей, едзем мы туды, прыязджаем, а там, такія склады агромныя, такой вельмі прыгожанька пастрыжаны газон, і стаіць таблічка, на якой напісана «Цэнтр міру». А мы туды 4 гадзіны ехалі. І Ваня ўсе 4 гадзіны мне расказваў, наколькі гэта класнае месца. Я там такую маляўнічую карціну намалявала. Я абажаю гэтую гісторыю. З Ваняй вельмі цікава падарожнічаць. Предыстория, предыстория. Здесь надо точно понимать, как, куда и зачем ты едешь. В американской историографии, как и в культуре, в живой культуре, в памяти, как и в азиатской культуре, не сравниваю с европейской, потому что в европейское понятие, каждое понятие, оно имеет определение, идентифицируемое. Оно трактуется. К примеру, если мы говорим где-нибудь в Азии, я не знаю, слово там «каханье», то они его этимологически не могут разобрать, они не знают, что это такое. Они этнографически, может быть, или как-то там с лингвистической точки зрения, они его поделят и разберут, и расскажут, что входит, и составные части, но физически объяснить, то есть как это, они не знают. То же самое и у индейцев. У них четких понятий практически, были, конечно, редко очень. Вот. А говоря о центрах вселенных, о центрах Земли, это практически все нереальное что-то. В Европе такого были, один такой был. Греки. Там есть маленькая деревня. Вот. Опустим. И есть Карацей, Ваня второй. мне вельмі прыгожа, так філасофскі расказваў, што для індейцаў зусім па-іншаму ўсё ўспрымалася. І цэнтр міру, і ўсё. І я так натхнілася, такая ехала прям: «Вау, зараз мы паглядзім гэты цэнтр міра». А там каждое племя, каждая деревушка, это и есть центры. Это весь их мир, который они знают. А здесь где-то есть мир выше, чем их. А не то, что выше, а центр. А еўрапейцы, як і абяцалі. Откуда все идет, и энергия, и море. А еўрапейцы, як і абяцалі, паставілі таблічку і захавалі яе. Яна там дагэтуль стаіць. Ну, слухайце, можа, для Вані быў не столькі важна прыехаць у гэта месца, як 4 гадзіны з табой правесці. Я думаю, і гэта было прыемна, і мне было цікава, і ён там ніколі не быў. А тут з'явілася я, якой таксама цікава. І вось мы і дагэтуль ездзім на ўсялякія таблічкі глядзім. Мы не ведаем, што там, мы прыязджаем і ўжо ведаем, ці варта туды ехаць і камусьці раіць ехаць ці не. И очень классно у нас совпало по времени этот период с нашим знакомством. Знакомством не просто давай посидим, давай съездим, что-нибудь обговорим, подумаем, так, у нас есть листик, у нас есть 20 тем. Так, первая тема. Нет, все естественно шло. Катя могла там скинуть какую-то деревушку, говорит, давай съездим, посмотрим. Я даже не спрашивал, не куда, могла, какая он мне деревня. казал. Она там в 3-4, там полдня езды. І он мне съездим, казаў, ничего страшного. наступную паездку выбіраеш ты. І я шла ў гэты Google Maps і шукала, што цікавага. І шукала там, карацей, гэта было цікава. Адзін раз я шукаю, другі раз мы едзем нешта яго глядзець. І так у нас уся мапа ў такіх флажках. І мы зараз, калі кудысьці едзем, у нас заўсёды есть дзе астанавіцца, паглядзець нешта. И большим плюсом то, что Катя еще таким образом асоциализировалась. Да. Она понимала, что такое Америка, с чем ее, Што гэта цікава. почему и так далее. Да. Катя, а як зараз з ангельскай мовай? Ты ўжо вывучыла, ўжо са сваякамі нармальна размаўляеш? Да, я уже нормально размаўляю. Я не размаўляю так лёгка і напэўна, там гадзіны-2 я паразмаўляць, так нон-стопам не змагу. Але я нормально размаўляю, нават жартаваць магу. Вось жарты не ўсе разумею. Карацей, я больше не боюсь. Мне уже окей. Самое главное, наверное, перейти вот этот вот границу, вот эту, что барьер, прыгнуть туда и Да. посмотреть, как ты там будешь себя вести. Если ты не то, что это тоже неправильно, наверное, выплывешь, не выплывешь, ты выплывешь в любом случае. Но просто, что перейти вот этот вот страх. И дальше уже вообще легко очень. Кавярня такая класная рэч, каб вывучыць мову. Мне вельмі падабаецца, таму што Мгм. там, калі ты афіцыант, табе трэба больш хадзіць, больш працаваць з ежай. А Мгм. калі ты ў кавярні, там я не ведаю, як у Нью-Йорку, там людзі неяк не размаўляюць, мне так падалося. А вось у нас вельмі шмат размаўляюць і спрашваюць: "І хто ты? І што ты?" І вельмі шмат пытанняў, і табе трэба кожны дзень прыходзіш дамой і думаеш: "Так, сёння я не змог адказаць вось гэта, трэба знайсці". І Мгм. так вельмі мова хутка набіраецца. Там было питание дня.
которое тоже возлагалось на Да. да. У нас там было такое пытанне дня, якое, калі І ты Катя там на англійскім искала, адказваеш читала. нешта цікавае. Напрыклад, там яны заўсёды хацелі зрабіць мне нешта прыемнае і напісаць пытанне пра Беларусь. І для мяне было так дзіўна, што калі ты ну вось ёсць для мяне нейкія факты, якія я ведаю з дзяцінства. А потым ты пачынаеш шукаць іх на ангельскай мове, а трэба, каб дакладна Google даў такі ж адказ, які у цябе там запісаны. Google дае не на ангельскай мове іншы адказ. Напрыклад, там пра статуты напісана Варшава. І яны такія: "А гэта не вы, гэта Варшава". І я такая: "Ё-маё, ну што ж такое?" І вельмі кожны раз, кожны новы чалавек хацеў зрабіць мне прыемна і напісаць, пытанне пра бібліятэку нашу. І я такая: Калі ласка, толькі не пра бібліятэку, гэта не тое, чым мы ганарымся". Ну, слухайце, ну мы ўжо вось даведаліся, як вы пазнаёміліся, як пераехалі. А раскажыце пра вашу суполку. Калі вы яе стварылі, навошта? Падаецца ж, у Паўночнай Караліне былі суполкі там каля Шарлата беларусаў. Чаму вы зрабілі і назвалі так яшчэ беларускія сцежкі Каралін? Идея — это, помочь белорусам асоциализироваться, помочь белорусам почувствовать, даже не то, что помочь, а создать ту семью, где они будут чувствовать себя комфортно, будут чувствовать себя, утульно, будут вместе праздновать праздники, будут вместе, делиться с другими, что такое Беларусь. Мы очень часто слышим, что Беларусь — это постсоветская страна, все нудно, все убито, все как-то так, gloomy. Хочется, чтобы сам белорус, который здесь живет, и рассказал, что такое Беларусь, чтобы они понимали, чтобы он не был туристом в Беларуси, чтобы он смог рассказать: да, у нас есть то-то, мы гордимся тем. После 2020 года, 21-23 года, ну, скажем так, с конца 20 по 23 год, в Северной и в Южной Каролине наконец-то появились белорусскомовные группы, появились суполки, которые более или менее уже как-то определили себя, то, что мы белорусы, и мы будем собирать под белорусским стягом. Ну, я хачу зрабіць заўвагу, што мы не беларускамоўная група, мы Ну, не двухмоўная только, група. мы І я вельмі буду на трохмоўная. гэтым настаиваць, таму што я ведаю, я сама перайшла на беларускую мову толькі там больш за месяц таму. Мгм. І ну намагаюся размаўляць пакуль што. Не ведаю, наколькі я прям перайшла, но намагаюся размаўляць. Калі я была ў Беларусі, я сутыкалася з сітуацыяй, што мне казалі: "Я цябе не разумею, размаўляй на мове". А я не магла. А я яшчэ тады была падлетак, і мяне гэта так неяк адштурхнула. І я увесь час, жывя ў Беларусі, трымалася крышачку далей, таму што ну я вельмі не люблю, калі на мяне ціснуць, такі ціск быў непрыемны. А калі ты пачынаеш размаўляць на мове ў Беларусі, табе пачынаюць выпраўляць, а гэта таксама непрыемна. І вось мы хацелі, па-першае, я адчула тут такую бяспечную умову, дзе я магу перайсці на беларускую мову, дзе я магу паказваць сваю беларускасць, і гэта бяспечная умова. Мне ніхто не будзе за гэта штурхаць, гэта наадварот класна. І таму яшчэ я ведаю вельмі шмат класных рускамоўных беларусаў, якія робяць вельмі класныя рэчы для Беларусі, і рабілі, і робяць, і получаюць за гэта. А тым не менш, я не лічу, што яны менш класныя беларусы, проста таму што яны не могуць размаўляць на мове. І таму у нас двухмоўная група. Мы не робім акцэнт на мову. Да. Але калі Ваня зрабіў групу, і я пачала яму дапамагаць там з дызайнамі, з нейкімі візуаламі, і я зразумела, што я вельмі хачу рабіць святы. Вось, напрыклад, я на гуканні весны ў Беларусі ніколі не была. А на купалі я была, і была на вельмі сапраўдным, вельмі класным купалі, якраз у той жанчыны, якая не хацела за мной па-расейску размаўляць. Але ну, яна рабіла вельмі класныя рэчы, і мы рабілі ўсе гэтыя рытуалы, я ўсё гэта памятаю, гэта было так класна, і ў меня ёсць такі досвед праз маё асяроддзе ў Менску. Яшчэ ў мяне ёсць такі досвед праз маю маму, таму што яна з такога глыбокага Палесся, яе вёска там недзе ў глыбіні паміж Брэсцкай і Гомельскай вобласцю. Яна паміж двух рэчак. У кожную весну гэтыя рэчкі расплываліся, і там не было цялежак, там лодкі былі ўсіх. Усе жылі на лодках. І
і ў іх там пабудавалі дамбу, плаціну недзе, ну, не так даўно. І гэта такая зачыненая вёска была. І вось моя мама прыехала ў Пінск. Я нарадзілася ў Пінску, але яна ўсе гэтыя там зялёныя святкі, Вялікдзень, там на гуканне весны, і яна заўсёды прыносіла ці нейкія зёлкі, ці нейкія штосьці яна прыносіла дамой, і ў нас заўсёды быў вось гэтае адчуванне беларускасці, а яно не было такое усведамлёнае. То есть я не заўсёды ведала, навошта гэта, але ведала, што мама ось скора будзе травень, мама прынесе там нейкія зёлкі, а мы будзем глядзець там на карэньчыкі, дзе там салодкія карэньчыкі. Зараз я ўжо разумею, што мама рабіла і чаму яна гэта рабіла. А для мяне гэта было увогуле ў Беларусі, табе твая беларускасць, цябе не трэба ее паказваць, мне не было трэба ее паказваць ці даказваць. Яна проста была ў паветры вакол нас. А вось у эміграцыі ёй неабходна паказваць. Ці можа час такі, калі мне зараз неабходна адчуваць сваю беларускасць. Гэта мой стоўп, на які я апіраюся. Слухайте, ну а хто ось ваші люди, які ўваходзяць у суполку? Правильно Ваня сказаў, там у Паўночнай Караліне там ёсць суполкі па нейкіх гарадах. А яшчэ, я так разумею, ёсць Шарлат, і вы таксама адносіце да беларусы Шарлата. Ну, як аднесліся ўвогуле людзі, беларусы, што вы як бы стварылі яшчэ адну суполку, нібыта ёсць беларусы з Шарлата, а тут іншая, таму што я так перыядычна захаджу ў вашу суполку, гляджу каментары, і там заўсёды недовольныя з'яўляюцца. Слухай, ну, па-першае, мы яшчэ шукаем сваіх людзей. Мы нават год яшчэ не існуем. І на кожным свяце мы знаходзім новых людзей, нейкія людзі адсейваюцца, і мы вельмі лёгка да гэтага стаўлюся. Я лічу, што менавіта для мяне вельмі важна, хай нас будзе менш, але ў нас будзе бяспечная, нетаксічная прастора. Гэта вось я за гэта намагаюся, і калі я адчуваю нейкую таксічнасць, я адштурхоўваю. Ваня ў мяне мяккі, і ён такой: не, трэба, каб было больш людзей, а я не. Я у нас мадэратар, які не пускаю нікога. Канешне, ну, я думаю, што негатыўна ставіліся, але мне неяк не вельмі важна, хто як думае. У нас няма мэты раздзяляць беларусаў. Калі адна суполка робіць усе святы, гэта вельмі цяжка. Калі гэта раздзяляецца паміж некалькімі суполкамі, гэта занадта прасцей. А на палітычныя нейкія падзеі, мне падаецца, увогуле добра было бы аб'ядноўвацца і рабіць разам нешта. І мы плануем так рабіць. Ну, па крайней мере, мы плануем такія прапановы рабіць. А там ці будзем далей самі рабіць, ці будзе нехта яшчэ рабіць. Плюс мы не прывязаны да Шарлата. Мы вельмі не хацім быць прывязаны толькі да Шарлата. Мы ездзім і ў Ралі, і ў мяне ёсць мэта зрабіць і ў Грынвіл эрыі нешта такое беларускае, і ў Эшвіл мы ездзім таксама, і мы не хацім быць прывязаны. Мы беларускія сцежкі абодвух Каралін, не толькі Шарлат. В чем оригинальность наша? В том, что создавая группу белорусы там Каролин, ты обосчисляешь, ты не даешь людям понять вообще, что это такое. Как правило, описание таких групп суполок, они размыты. Ты приходишь туда, ты хочешь что-то делать. Но ты приходишь, ты ударяешься об одного человека, второго человека, третьего, четвертому ты уже не пойдешь. Ну, как правило, даже ты на втором уже ты, в общем-то, и остановишься. Вот. А тематические группы, они дают немножко людям понимание, зачем, почему, к чему. И если у тебя... И это то, что интересно. Когда ты переезжаешь, люди, которые переезжают, как мне кажется, первые несколько лет, ну, таких нормальное, там, 2-3 года, это твердое время, когда человек в стрессе, в абсолютном стрессе, когда он мало вообще что понимает. Он по инерции идет. И если ты в это время ему предложишь белорусские, ну, там, белорусские просто Каролины, и кто-нибудь тебе что-то, 2 слова скажет каких-то, ты ж потом никуда, ты ж не придешь туда. Это токсики, которые тебя просто давят, они убивают. Мне нагадаў яшчэ одну нашу мэту, якая яшчэ у нас ёсць мэта, калі мы ствараем нейкія івэнты. Мне падаецца, зараз недастаткова проста назваць нейкі івэнт беларускім івэнтам, і туды прыйдуць беларусы. Ды я, ну, там дома на канапе кіно пагляджу, навошта мне ісці кіно глядзець недзе на прыродзе. Нам, ну, што мы робім? Мы робім такія умовы, які ты таксама дома тоже можаш зрабіць, але гэта леніва, гэта шмат часу, цябе трэба там, не ведаю, нейкія ліхтаркі пакупаць, нешта там ставіць, нешта.
Карацей, мы ствараем такую атмасферу, якая незвычайная, табе прыемна у ёй тусіць, і ты там яшчэ можаш сустрэць другіх беларусаў, іншых беларусаў. И, например, ты лежишь, просмотрел фильм какой-то, и появились у тебя какие-то мысли. Ну, надо поделиться. Да, Ну, гэта чё супер. жадничать? Чё жадничать? Мысли-то хорошие. І вось Поворачиваешься, и здесь сидит Катя, например, и начинаешь ей рассказывать. И Катя говорит: "Так, отстань, иди, иди вон, к Диме. Дима, иди сюда". И ну, нормально сидим па-першае, полтора гэта часа. атмасфера, Это другое атмосфера, гэта конечно. класныя людзі і, трэцяе гэта калі людзі прыйдуць да нас на нейкі класны івэнт, дзе яны класна аддахнулі, там кінулі думкі аб такім руціне, Да, штодзённай да, да. руціне і трошкі пабылі ў нейкім свяце. Другі раз мы будзем рабіць нешта палітычнае і больш верагодна, што яны зноў прыйдуць. Причем у нас уже началось сформировываться календарь уже, на следующий год. Мгм. Ну, понятно, что первый год — это такой период, такой даже не то что становления, это период больше, поиска того, чем ты будешь заниматься. Ты определил, не знаю, там цель, что ты хочешь, объединить, белорусов, которые любят историю, которые любят изучать и понимать, где они находятся, на какой территории, что их объединяет в этом. И и и следующее. И когда, то есть, проходит год, ты провел 5-6 ивентов, и ты уже где-то отшлифовываешь и понимаешь, что тебе нужно, что тебе не нужно. И таким образом у нас более или менее 3 больших мероприятия, которые мы, скорее всего, будем переносить из года в год, которые мы уже обозначили как святкаванне Первой Каролинской, Гуканне купальні. вясны, купалі. Ну, я спадзяюся, што купалі у нас у гэтым годзе пройдзе класна і паглядзім. Ну, я думаю, што ў нас будзе гуканне вясны, купалі і бегу ўвосені. Да, и Потым, второй всекаролинский, да. канешне, мы там такія невялічкія івэнты таксама будуць. А потым, калі ў нас уже наработаецца такі, калі ўжэ і з Мгм. гуканнем вясны, я нават зараз хожу на заняткі спеваў, каб спяваць. Таму што я зразумела, што беларускія святы без спеваў ніяк не адбываюцца. Ну, карацей, калі ў нас усё гэта стане на рэльсы і будзе ўжо прасцей нам рыхтавацца, то можа быць, мы дададзім яшчэ і багач, і жаніцьбу коміна, і зялёныя святкі нейкія. Ну, будзем глядзець уже з цягам часу, таму што зараз у нас падрыхтоўка да свята займае мінімум 2 месяцы. Таму што мы робім вельмі шмат дэкора, мы вельмі рыхтуемся, у нас такі сцэнарый. Я вось бяру заняткі па спевам, таму што на гуканні спеваў не хапала, і напрыканец у меня голас сеў. Гэтым разам я падгатоўленая. Я гуляю з сабакай па парку, а мне трэба зняць, я ніколі ў жыцці не пела, ніколі, і нават п'яная не пела. І вось Здрасте. зараз я гуляю па парку з сабакай. Там амаль што нікога няма, але часам я сустракаю людзей ці дзетак нейкіх, а я іду і беларускія спевы гарланю на ўсё горла, каб зняць гэты страх перад публікай. І гэта выглядае, як ведаеш, гэта цётка з камароўкі, толькі ў яе голас прыгожы, а ў мне проста голас. Але для мяне гэта класная практыка. Я здымаю з сябе нейкія страхі, зажымы. Давайте яшчэ скажам, сябры, што вось Каця Ладно. згадала пра тое, што ўпершыню гуканне весны праводзілі, што ёй Мгм. вельмі важна ствараць вось такі прыгожы эстэтычны вайб і што людзей гэта прываблівае, што пра вас напісалі шмат беларускіх СМі, падзяліліся вашымі фоткамі з гукання весны. І Мгм. я нават чула такі водгук, што хтосьці кажа: "Вось мы ў нашай суполцы ўжо шмат гадоў праводзім, а пра нас беларускія СМі не пісалі. А вось гэтыя беларускія сцежкі Каралін упершыню правялі і настолькі былі прыгожыя вось такія гэта эстэтычныя беларускія фоткі, якія Каця і фатаграфавала і ўсё ўпрыгожыла, што аж яны разляцеліся там, публікаваліся ў СМі. Ну, гэта ж не выпадкова. Гэта не яны нас знайшлі, і ў нас закрытая, зачыненая суполка. Гэта я даслала ім і сказала: "Глядзіце, як мы класна тут правялі свята". Яны такі: "О, да, класна, давайте мы апублікуем". Ну, таму што, чаму не вы, а чаму людзі думаюць, што хтосьці прыйдзе і зробіць за іх працу? Мы зараз робім, нам, як у маркетынгу, трэба прадвігаць беларускасць, і мы яе прадвігаем, і і мы грукаемся, і глядзіце. І так яна прадвігаецца. Яна сама па сабе нікуды не пайдзе, калі ты не будзеш яе ціснуць наперад.
Ну, слухайце, ну, насамрэч, не ўсе ж матэрыялы бяруць, шмат хто можа дасылаць, але там яны не зацікавяць журналістаў ці іншыя тэмы ў топікі. Я думаю, што Ничего у вас былі страшного. нейкія там вельмі апасрэдаваныя фоткі, здымкі, то гэта б не зрабіла, ну, як бы не ўвайшло такую навіну. Ну так, трэба думаць аб тым, як прэзентаваць тое, што ты робіш. Гэта важна. У наш час, мне здаецца, гэта вельмі важна. И надо не стесняться, Да. надо делать. Надо, если провел какое-то мероприятие, чтобы с другого города, к примеру, Шарлотта в Ралли видели, либо в Эшвилле видели, либо в Августина видели, в Август, в Саут-Каролайне. Надо говорить об этом, надо делиться, надо показывать и не стесняться. Потому что вот Гэта это вот сделал мероприятие 200 человек и такой, ну скромненько хорошо, пастаяў. хорошо, Карацей, скромненько гэта поздравил. на Не надо. В 100 следующий раз, чтобы приехало больше, надо делиться, чтобы люди видели и понимали. І гэта на 100% яго заслуга, таму што я саромелася. Я такая думала: "Ну, мы тут самі сабе святка зробім там та-та-та". А Ваня такі: "Не, мы зрабілі, трэба, каб гэта бачылі". І зараз я з ім згодна, што, сабе трэба працісківаць, свае ідэі трэба працісківаць, і так гэта будзе працаваць, гэта будуць больш людзей бачыць і больш людзей будуць зацікаўлены ў гэтым. Главное, чтобы понимать цель, что мы не проводим это все. Так, у нас строится дачка под Минском, и А, мы на гэтым не мы зарабляем. собираем деньги сейчас с людей, чтобы просто... Нет, мы Мы гэта занимаемся ўсё то, что, робім у чем мы мінус, любим. але мы гэта робім з асалодай. Я шчыра веру, што калі ты тое, што робіш, табе падабаецца, гэта будзе прыцягваць Мгм. тваіх людзей да цябе. Э, В ралли уже появляются люди, которые хотят тоже что-то делать. И не вот эти вот с 20-го на эмоциях пришли, а те, которые уже сознательно, с пониманием, с расстановкой, знают, что они здесь живут, что Беларусь им надо сохранить, и что они хотят это делать. Они хотят сохранять Беларусь, они не хотят выгонять ее из себя. Они приехали из Беларуси, почему они должны становиться, ну, мгновенно кем, даже если не мгновенно. Это как сравнивать с деревом. Если ты берешь, пересаживаешь с одной земли на другое дерево, как бы ты его ни обрезал, другим деревом оно не вырастет. У него основа, у него корень его, который перенес, он уже белорусский. А у меня есть яшчэ такая мэта. Ну, не мэта, а я так падслухала. Сяброўка моя сказала, што вось я ў Беларусі была на Купалі, і на Гукане, вельмі шмат дзе была, а мы дзеткі з'ехалі вельмі маленькімі. І калі там старэйшы сын яшчэ памятае, а малыя не памятаюць. І вось яны ўпершыню былі ў мяне на Гуканні. І так цікава, што і падлетку, і малым вельмі спадабалася. Спачатку дзяўчынка такая: "Ой, я не буду гэтае плаціца надзяваць, там беларускі строй". І яна такая: "Ой, ну што ты, ну". А потым такая: "Мама, так класна, а калі будзе наступны раз?" І тыя, хто прыйшлі ў строях, былі такія радыя. І адзін наш учаснік сказаў: "Дзякуй, Каця, я атрымаў эстэтычны аргазм ад гэтага свята. Я даўно не адчуваў сябе як у беларускай вёскі". Гэта было вельмі прыемна чуць. І калі такіх людзей сустракаеш, ты завеш іх яшчэ раз, і вы разам робіце ўжо больш ярчэй, прыгажэй, і гэта класна. И Катя мне еще показала красоту празднования каких-то свят. Для нас, для Кати и для меня, насколько я понял, это наш тот маленький вклад в построение Беларуси, который мы хотели бы видеть, и мы строим. Если нас кто-то спросит через какое-то количество, энное количество лет, либо месяцев, либо через пару часов кто-то нас в какой-то Беларуси, если мы встретим, спросит: "А что ты сделал для Беларуси?" Ну, мы расскажем. Мы И скажем: что "Во!" и мы скажем, что это можно сделать. Да. Бывает выгорание. Бывает эмоциональное выгорание, но то, о чем мы говорили чуточку раньше, почему я и хотел подчеркнуть это, то, что у нас на сегодняшний день начала появляться не эмоциональная составляющая суполки, строительства суполок, а Больш именно свядомая. тематические суполки. Такие люди, которые уже сведомы, которые понимают, которые уже как-то соприкасались не один, а 2 раза. У них уже это, знаешь, когда это не хобби, и не как добавить свой час, а это уже повседневность. Так, І у нас скоро бег там, в конце сентября, там рыхтуемся. вересня. Ну, значит, трактуемся. Да. А почему его не будет? Вот нас, кстати, уже спрашивали. І у нас Конечно, будет.
Куда он денется? Менавіта ў мяне ў Беларусі заўсёды была асноўная праца. Я працавала дызайнерам, і там я так расла па кар'ернай лесвіцы, але мне заўсёды гэтага было недастаткова. Я пасля работы і ногці піліла, і макіяжы рабіла, і такія макіяжы на нядзелі моды там рабіла. Ну, то бок не проста так, там падружкі. А потым на працягу там 10 гадоў я там і дыджэйла, і вечарынкі рабіла. То бок я вельмі дзейная, і мне гэта неабходна. Калі ў меня гэтага няма, я адчуваю сябе, ну, не я раблю перапынкі, но такая актыўная дзейнасць мне патрэбна. І тут мне гэта не перашкаджае маёй працы. Ну, то бок я магу і працаваць, і 3 свята на год я лёгка зраблю, а больш ужо не факт. І яшчэ мне падаецца, што беларускае пытанне гэта увогуле шлях выгарання. І тут і менавіта ад табе залежыць, то бок ты ж нешта робіш, а выніку няма. І магчыма, так і будзе далей. І тут залежыць ад табе, ад тваей псіхічнай такой адукаванасці, наколькі ты можаш ісці гэтым пуцём і не выгараць. І гэта у кожнага чалавека свой нейкі досвед. І проста трэба за гэтым сачыць, і трэба разумець, што магчыма гэта так і будзе, і не чакаць чагосьці вау. Ну, гэта маё такое меркаванне. А яшчэ вельмі класна, што ты калі робіш такую беларускую тэму, ты вельмі класна пашыраеш свой нетворк. І я па жыцці заўсёды сустракаю людзей, якія мне менавіта на гэты перыяд жыцця неабходныя. І зараз я вось з табой пазнаёмілася, з усёй Абай пазнаёмілася, і мяне гэта так вау, як класна. Вось. І рабіць беларускую тэму гэта пашыраць свой нетворк, гэта класна. Любое все, что ты делаешь от души, от сердца, оно приносит тебе кайф и хорошо. А кайф не может идти с черным. Следовательно, ты встречаешь хороших людей, ты ездишь и делаешь то, что тебе нравится, и то, что другим нравится, и тебе весело, хорошо и прекрасно. Ну, и чего нам от этого отходить, если нам хочется это делать? Так, пакуль хочацца, будзем рабіць. А потым, калі ўжо не будзе хацецца, то я спадзяюся, нехта будзе чакаць, і мы таксама будзем рабіць. Дзякуй за такі пазітыўны, цудоўны канец гутаркі. Мне усмешка, як вы бачыце, і сапраўды вось гэты нетворкінг, знаёмства адзін з адным і натхняе нас, беларусаў, тварыць далей. Таму жадаю поспеху вашай суполцы. Зычу вам таксама, каб вы атрымоўвалі асалоду і надалей таго, што вы робіце, толькі развіваліся і раслі. Дзякуй вам вялікі за гэтую гутарку. Табе дзякуй. Вельмі Тебе цікава дякую, было. тебе. Сябры, калі вам бяспечна, стаўце падабайкі гэтаму відэо, каментуйце, падпісвайцеся на канал, дзяліцеся. Нам будзе вельмі прыемна. Заставайцеся з намі, бо з намі цікава.